ад прадзедаў спакон вякоў не засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй не баюць казкі сны, вясеннія праталіны і лес у шэлісць верасны, і ў полі дуба паліны. Аб ёй не будзець успамін на ліпе бусел клёкатам, і той стары амшалы тын, што лёг ля вёсак покатам. І тое нуднае ягнят бляянне зоў на пазбішчы, і крык варонінны грамад на могілкавым кладбішчы. І ў белы дзень, і ў чорную ноч я ўсцяж раблю агледзіны. Ці гэты скарб не збрыўдзе проч, ці трутнем ён не з'едзены. Нашу яго ў жывой душы, як вечны светыч полымя, што сярод цемры і глушы не свеціць між вандоламі. Жыве з ім дум маіх сям'я, і сніць з ім сны нязводныя. Завецца ж спадчына мая усяго старонкай родную.